Пакуль усе робяць стальніцы, яны асвойваюць навыкі шыцця. Хлопчыкі і дзяўчынкі з гомельскага раёна скончылі летні лагер з прафесіяй краўца і працоўнай кніжкай. 10 дзевяцікласнікаў торфазаводской сярэдняй школы прынялі ўдзел у праекце «Сузор'я талентаў». Падрабязнасці ў сюжэце. Старшакласнік Артём Кіпуков заўсёды спрабуе сябе ў розных сферах. Зараз хлопчык выбраў нестандартную для моцнай паловы чалавецтва прафесію краўца. Паспрабаваў шыць, спадабалася. Атрыманыя навыкі плануе прымяняць дома і нават стаць у будучым кутюрье. За гэты трудавой перыяд я навучыўся шыць пададзіяльнікі, простыні і навалачкі. Ацэнкі получыў палажыцельныя, стараўся делаць всё отлично. Сумесна з управленнем па працы і занятасці гомельскага райвыканкама праект стартаваў на базе торфазаводской сярэдняй школы ў 2021 годзе. Установа першай у раёне апрабавала новы від работ – шыць бялізну для пачатковых класаў. Это хорошая возможность заработать себе деньги на личные расходы. Мне здесь нравится все, я здесь научилась шить, узнала ближе свою параллель. У апошні працоўны дзень вырабы навучэнцаў праходзяць кантроль якасці. Правяраецца радок, шво, адпаведнасць стандартам і памеры. Тым, хто справіліся з заданнем, камісійна прысвойваецца другі разрад па прафесіі швачка і выдаюцца працоўныя кніжкі. В 2021 году наши ребята пошили 20 комплектов постельного белья, которые предназначены для наших воспитанников группы продленного дня. Дальше мы набирали обороты, и уже в 2023 году наши ребята пошили 40 комплектов, где также будет использоваться для наших воспитанников. За увесь перыяд існавання праекта пашыта і прайшло тэхнічны кантроль больш за 80 комплектов пастельнай бялізны. У наступным годзе ў праграму плануе дадаць фартухі і спецвопратку. Алеся Заяц, Татьяна Пименёнкова, Василь Асіпцоў, Телерадіокампанія «Гомель».